Яны сябры з дзяцінства, аднакласнікі і нават сядзелі за адной партай. І такім тандэмам працуюць разам ужо 16-ы год. Неаднаразова былі пераможцамі на раённым узроўні ў папярэднія сезоны, дасягалі на малоту ў 1000 тонн. Цяпер першыя двухтысячнікі ў вобласці. Гэта ўсё пра іх, старшага камбайнера Юрыя Сядарука і яго памочніка Вадзіма Ляўчука. Главное, чтобы комбайн вовремя вышел и не стоял на поле. И все. Когда комбайн работает, а тут пару минут простоя, уже, считайте, не домолотил бункера. И каждый раз, возьмите, посчитайте, где-то постоял, уже не доработал. А комбайн новый, не стояли вроде бы. И вот и успех. В первую очередь понимать командира. И как первоочередная задача помогать. В первую очередь необходимые указания выполнить. А яшчэ дадаюць пераможцы любоў да прафесіі, разуменне таго, што любую справу неабходна рабіць толькі на выдатна. Стымулюе і стаўленне кіраўніцтва. Экіпажу даверылі зусім новую тэхніку. Такіх камбайнаў, як гэты, пакуль толькі 4 ў вобласці. Павіншаваць пераможцаў жніва прама ў поле прыехалі госці і артысты. Шчырае слово віншавання двухтысячнікам выказаў першы намеснік старшыні брэсцкага аблвыканкама Мікалай Токар. Былі і грашовыя ўзнагароды – 30 базавых велічынь. Павіншавалі і мясцовыя ўлады. У цэлым жніво ў вобласці ўжо на фінішы. Ужо праз некалькі дзён можна будзе падводзіць папярэднія вынікі сезона. Уборочная страда на Брестщине подходит к своему завершению. На сегодняшний день осталось убирать, если быть точным, то 19,5 тысяч гектаров всего-навсего. Это очень и очень немного уже из 318 тысяч, которые после корректировки площадей ряд овсов, зернобобовых нам пришлось перевести на зеленые корма, на зерносенажи. Вот поэтому на сегодняшний день уборочная площадь составляет по области 318 тысяч гектаров. Ожидаем 920 тысяч тонн хлеба, это без проса и гречихи, с учетом проса и гречихи. В пределах 940 тысяч тонн мы, думаю, получим в текущем году. Мы с хлебом, госзаказ выполнен уже на 80 с лишним процентов по поставкам хлеба в закрома Родины. Работа идет. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».